У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Дорогие браты и сестры, вельми радостно вас вітаць. Сёння, у першы дзень месяца лістапада, распачынаем новы месяц нашага жыцця. Кожны месяц у касцёле ён заўсёды мае нейкі свой характар, сваю рысу. Калі кастрычнік быў для нас месяцам, дзе мы асаблівым чынам разам з Божай Маці разважалі над падзеямі жыцця Хрыста, над падзеямі з нашай уласнай гісторыі збаўлення, то месяц лістапад, месяц, калі лісце падае, калі трошку менш сонца, калі ёсць такая трошку часам імгла, імжа, то гэта таксама месяц, які у літургіі дазваляе нам перакрочыць гэты парог вечнасці, зазірнуць, што ёсць там. І вельмі прыгожа, што гэты месяц распачынаем з вялікай радасці, з вялікага абяцання. Мы сёння адзначаем урачыстасць усіх святых і тых, якія афіцыйна прызнаныя, чые абразы малююцца, прызнаныя касцёлам, і тых, якіх, можа, паўсюдна не ведаем, якіх ведаем, можа, толькі мы, або нашыя бацькі, або нашыя суседзі. Усіх святых, усіх тых, хто атрымаў гэты вянец перамогі. І насамрэч, гэтая ўрачыстасць не патрэбна занадта ім, бо яны ўжо святкуюць. Яна патрэбна нам, каб мы ўбачылі, хто нас чакае. Няхай
Гэты першы дзень месяца лістапада, няхай сённяшняя літургія, Слова Божае, з якім Бог прыходзіць сёння да нас, умацоўвае нас у нашых змаганнях, у нашых перажываннях, у нашых клопатах, ва ўсім тым, з чым мы прыходзім на гэтую літургію. Я яе цэлебрую за ўсю нашу парафію, а канкрэтна за кожнага з вас, з нашых блізкіх, за ўсіх тых, асабліва, хто патрабуе сёння нашай малітвы. На пачатку перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки берешь на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Усемагутны вечны Божа, мы з радасцю праслаўляем заслугі ўсіх святых Тваіх у сённяшняй урачыстасці. Просім Цябе, каб малітвы такой вялікай колькасці заступнікаў прынеслі нам Тваё прабачэнне і ласку. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Апокаліпсиса. Я, Ян, бачив другого анёла, який сиходив з усходу сонця і мав печатку Бога живого. І ускликнув ён гучним голосом до 4 анёлов,
яким было дадзена учыніць зло зямлі і мору, кажучы: «Не чыніце зло ні зямлі, ні мору, ні дрэвам, пакуль мы не паставім пячаткі слугам Бога нашага на чолах іхніх». І я пачуў лічбу пазначаных пячаткаю. 144 000 пазначаных пячаткаю з усіх плямён сыноў Ізраіля. Пасля гэтага я ўбачыў вялікі натоўп, якога ніхто не мог палічыць, з усіх народаў, плямёнаў, родаў і моваў, якія стаялі перад тронам і агнём, апранутыя ў белае адзенне і з пальмовымі галінкамі ў руках сваіх. І яны крычалі гучным голасам, кажучы: «Збаўленне ад Бога нашага, які сядзіць на троне, і ад ягняці». І ўсе анёлы стаялі вакол трона і старэйшых, і 4 жывёлаў. І ўпалі яны на твары свае перад тронам і пакланіліся Богу, кажучы: «Амен». Благаслаўленне і слава, і мудрасць і падзяка, і пашана, і сіла, і моц Богу нашаму на вякі вякоў. Амен. І адзін са старэйшых звярнуўся да мяне, кажучы: «Хто гэта апранутыя ў белыя шаты і адкуль яны паходзяць?» І я сказаў яму: «Мой пане, ты ведаеш». І ён адказаў мне: «Гэта тыя, хто прыйшоў з вялікага ўціску і абмыў адзенне сваё і выбеліў яго ў крыві ягняці». Гэта Слово Божие. Это народ верный, який шукає Пана. Это народ верный, який шукає Пана. Пану належить земля и все, что на ней, сусвет и все, что живе у ним. Ой, он заснував яго на морах, і на реках умацавав яго. Это народ верный, який шукає Пана. Хто взойде на гору Пана, і хто стане на святым месцы ягоным, ой, у кого руки безвинные и чистое сердце, кто не схилял души до марности. Это народ верный, який шукає Пана. І он отримає благословлення от Пана і узнагороду от Бога свого Збавцы. Ось покоління тих, хто Його шукає, хто шукає обличчя Твоего, Бог Якова. Это народ верный, який шукає Пана. Чытанне першага паслання святого апостола Яна. Умілаваныя, бачце, якую любоў даў нам Айцец, каб мы маглі называцца дзецьмі Божымі. І мы імі з'яўляемся. Таму свет не ведае нас, што не ведае яго. Умілаваныя, цяпер мы дзеці Божыя, але яшчэ не адкрылася, чым будзем. Ведаем, што калі адкрыецца, мы будзем падобныя да Яго, таму што ўбачым Яго такім,
якім ён ёсць. І кожны, хто мае такую надзею на яго, робіць сябе беззаганным, як ён ёсць беззаганны. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Придите до мяне все спрацаваныя и обтяжараныя, и я супакою вас, кажа Пан. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час, убачыўшы натоўп, Езус падняўся на гару. А калі сеў, падышлі да яго вучні ягоныя. І, адкрыўшы вусны свае, ён вучыў іх, кажучы: «Шчаслівыя, убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя засмучаныя, бо яны суцешаныя будуць. Шчаслівыя лагодныя, бо яны зямлю атрымаюць у спадчыну. Шчаслівыя галодныя і прагнучыя справядлівасці, бо яны насычаныя будуць. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны міласэрнасць спазнаюць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога убачаць. Шчаслівыя міратворцы, бо яны сынамі Божымі названыя будуць. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі будуць вас зневажаць і пераследаваць і ўсяляк зласловіць несправядліва з-за мяне. Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая у нябёсах». Гэта слова Пана. Хто можа, калі ласка, прысядьце. Хто не можа, лепш не сядайце. Дарагія браты і сёстры, сапраўды вельмі прыгожы дзень, вельмі многа такой прыгажосці нараджаецца ў сэрцы, асабліва вось пасля спектакля, які мы паглядзелі, які вельмі прыгожа нас увёў у дух сённяшняй урачыстасці. Мне здаецца, будзе правільным на самым пачатку прыгадаць адну праўду веры, такую, якую мы вызнаём, якую вот пасля пропаведзі мы будзем вызнаваць, а на якую, можа, рэдка звяртаем увагі. Напрыканцы вызнання веры мы кажам там веру у еднасць святых, да? Еднасць святых, адпушчэнне грахоў, воскрешэнне цела, жыцця вечнае. Ну, там еднасць святых. Што ж гэта такое? Гэта тое, што калі мы кажам слова касцёл, не ведаю, што вы уяўляеце. Хтосьці уяўляе наш касцёл, хтосьці уяўляе касцёл святога Юзафа, хтосьці уяўляе касцёл, дзе нарадзіўся, хрысціўся, хтосьці, можа, буцла уяўляе, хтосьці уяўляе сваю супольнасць, да, от людзей, да, хтосьці уяўляе сабе Рым, да, сабор святога Пятра, які недавно некаторыя з нас бачылі. Але насамрэч касцёл, ён намнога большы. І тое, што мы бачым сваімі вочкамі, гэта далёка не цэлы касцёл. Як маем аб'яўлена Богам і аб'яўлена досведам жыцця касцёла. І што вельмі прыгожа было паказана ў спектаклі сёння,
што касцёл ён не заканчваецца тут на зямлі. Увогуле у катэхізісе касцёла каталіцкага напісана, што касцёл складаецца з такіх 3 частак. Ёсць касцёл пілігрымуючы. Это мы з вами пілігрымы, альбо такі ваюючы, які змагаецца з грахом, са спакусамі, з марнасцю гэтага жыцця, са сваімі слабасцямі. Это вось такі пілігрымы, да? Ёсць касцёл церпячы. Касцёл это тыя людзі, якія сапраўды яшчэ адышлі, якія маюць за сабой грэх, якім не хапіла любові, але яшчэ якія маюць, якія мы называем іх душамі ў чыстцы, якія павінны, як вось гэты доктар сёння казаў, што мяне лечаць, да, якія адбываюць такі працэс лячэння. Да? Это касцёл церпячы, бо бачыць у пэўным сэнсе тое, чаму яго не хапіла. Да? Бо калі я сутыкаюся з сапраўднай любоўю і бачу, што ў пэўных момантах мне яе тут на зямлі не хапіла, то гэта вельмі пячэ, гэта вельмі баліць. Але гэты касцёл таксама ідзе да супакою і радасці вечнай. І ёсць касцёл трыумфуючы. Мы іх называем святымі. Але самае прыгожае ва ўсім гэта тое, што ўсе гэтыя касцёлы, яны звязаны паміж сабою. І занадта мяжу правесці паміж адным і другім цяжка, звязаны. Чаму? Таму што Бог такі. Бог, ён звязвае. Бог ёсць сувязь. Мы кажам, што Бог это адзіны, але ў троіцы. Я не ведаю, што такое троіца, як это патлумачыць, але дакладна разумею, што Бог сам у сабе, ён не адзінокі, не самотны. Ён увесь час гэта такая жывая, дынамічная сувязь, якая перадаецца нам. І мы, якія створаныя па вобразу Божаму, мы таксама толькі тады насамрэч жывем, калі будуем сувязі, калі адказваем узаемнасцю на любоў іншага чалавека, калі дорым любоў, калі выходзім сябе з я да ты. Вось тады гэта ёсць жыццё. І у лістападзе вось гэтыя 2 дні, сёння мы больш увагі прысвячаем касцёлу трыумфуючаму, заўтра больш таму касцёлу, можа, церпячаму прысвяцім увагі. Мы першае, што павінны вызнаць і ўсвядоміць сабе вельмі моцна, што вельмі часта не хапае гэтага ўсведамлення, гэтых ведаў, можа, веры, што мы ўсе вельмі звязаны. Напэўна, ёсць сярод нас людзі, якім, можа, камусьці, можа, прысніўся, можа, аб'явіўся які-небудзь святы, альбо хтосьці з продкаў памерлых. Да? І тыя людзі дакладна ведаюць, што гэтая сувязь існуе, што тое, што мы перажываем, што наша любоў, наша памяць, яны не знікаюць кудысьці там. Тое, што нараджаецца ў нашым сэрцы, яно вечнае. І вось гэта мы сёння святкуем і вызнаём. Вось гэта такая першая думка, з якой бы хацеў, каб мы засталіся, каб мы з такой думкай таксама перажывалі і актаву, вось гэтую, якая распачалася, і ўвогуле гэты месяц лістапад, і ўвогуле ўсё сваё жыццё. Як гэта працуе, памятаю такую сітуацыю, мы такі казус можам падыскуціраваць, як правільна, памятаю, адна жанчынка ў Менску падышла і кажа, што слухайце, брат, тут не была я на імшы, там вінавата, тому што мы на могілкі ездзілі, трэба было адведаць сваіх памерлых. Да? І вось тады такі цікавае пытанне ўзнікла, да, у мяне. Кажа, от дзе знаходзяцца вашыя памерлыя ў тым моменце? Яны былі там на могілках ці тут на імшы? Вот як вы думаеце? Вот такое падумайце. Просто пытанне такое дыскусійнае, але калі мы на могілках, мы хаваем целы, а мы ведаем, што душа ідзе ў іншае вымярэнне, душа ідзе у вечнасць. А вечнасць, яна якраз такі адкрываецца для нас на літургіі. У літургіі няма ні часу, ні прасторы. Праз некалькі хвілін мы будзем перажываць смерць Хрыста на Галгофе. Праз некалькі хвілін мы будзем перажываць уваскрасенне Хрыста. І ўсё гэта не проста, што мы ўспамінаем, як гэта было. Мы гэта перажываем падчас літургіі. Падобна і жыццё нашых блізкіх. Як кажуць святыя, якім Бог даў дар бачыць, што падчас святой імшы неба адкрываецца, на нас глядзяць усе святыя, Маці Божая, і таксама нашыя памерлыя, таксама тут ёсць. Проста не кажу, не падумайце, што не можна могілкі наведваць, але калі ёсць выбар, да, калі трэба нядзелю ці прыйсці на імшу, ці могілкі, то ўсё ж такі перад усім мы сустракаемся з гэтымі душамі жывымі, якія ёсць. Целы пазней.
целы воскреснуць. Мы верым у гэта. Але памятаем, што тут мы на святой імшы найбліжэй можам перажыць гэтую сувязь. Сёння у чытанні першым з кнігі Апакаліпсіса, з апошняй кнігі Святога Пісання, мы маем вельмі прыгожы вобраз. Вобраз збаўленых, якіх не было ліку. Вялікая колькасць, пазначаных пячаццю Бога жывога, збаўленых, выбраных, пакліканых да радасці. Навошта Бог нам дае сёння гэтае слова? Я думаю, што відавочна для таго, каб мы захацелі быць сярод іх, каб мы усвядомілі сабе, што нашае месца таксама сярод іх. Вось чалавеку, каб ісці наперад у жыцці, каб быць сапраўдным пілігрымам, трэба ведаць, куды я іду, да каго я іду. І мы можам так падумаць, а сапраўды, як я жыву? Гледзячы на сваё жыццё, на свае каштоўнасці, на тое, што я кожны дзень выбіраю, да якой супольнасці я прыналежу. Ці сапраўды я магу знайсціся напрыканцы сярод гэтых, апранутых у белыя шаты, якія даверыліся Богу. Сёння Бог нам паказвае гэты прыгожы вобраз і кажа: глядзі, я цябе запрашаю. Не забудзься, пражыві гэтае жыццё так, каб быць з намі, каб быць сярод іх. У іншым месцы ў кнізе Апакаліпсіса мяне заўсёды кранала, што гэтыя натоўпы збаўленых, яны яшчэ спяваюць песню. Як кажа аўтар кнігі, што спяваюць песню, якой ніхто з іншых не можа навучыцца, толькі яны ведаюць гэтую песню. І што гэта за песня? Думаю, што гэта песня называецца любоў. Тут мы на зямлі вучымся гэтай песні. Христос прыйшоў на зямлю, каб нам паказаць, як гэтая песня гучыць, паказаць нам любоў. І у нас ёсць яшчэ час гэтай песні навучыцца, каб быць сярод іх, каб пець у адным хоры, можа на галасы, не ведаю, граць на інструментах розных, але быць разам з імі. Гэтую мелодыю не прафукаць, не прамаргаць. У другім чытанні, кожнае чытанне проста вельмі прыгожае. У другім чытанні мы чуем, што нам дапаможа стаць сярод іх. Мы сёння чуем ад апостола Яна, які запрашае: паглядзіце, ужо цяпер паглядзіце, якую любоў даў нам Айцец, каб мы маглі назвацца дзецьмі Божымі, і сапраўды мы імі з'яўляемся. Гэта не так, што мы такія: ну все, братлад сказаў, надо сярод іх быць, час я как напрягусь, як я зараз пачну свята жыць, ніколі не памыляцца, ніколі не грашыць, що мне получится. Жыццё, практыка паказвае, што так это не працуе. Для таго, каб стаць святым, на пачатку трэба адказаць на пытанне, кім я ёсць сёння, хто я насамрэч, а хто я. Святасць пачынаецца з адказу на гэтае пытанне: а хто я? Святасць увогуле ў Бібліі азначае аддзеленасць, то бок азначае унікальнасць пэўную. І тут не прамянём гэтага пытання: а хто я? Апостол кажа, што ты, я, дзіця Божае. Мы прывыклі да гэтага выразу, але насамрэч, што значыць, што ты дзіця Божае? Ты разумееш, што гэта значыць у тваім жыцці? Яблыка ад яблыні далёка падае, а потым яшчэ коціцца. Не, але вось так падумаць, калі я дзіця Божае, то тое, у чым я жыву, тое, што я раблю, тое, пра што я думаю, пра што перажываю, ці яно адпавядае таму, кім я ёсць? Ці знаходжуся я там, дзе я павінен быць, паколькі я дзіця Божае? Ці ўсё ж такі сёння не? А што мне перашкаджае жыць як дзіця Божае? Нейкі страх, сумнеў, недавер, што? Такое чытанне прыгожае. Ну, Евангелие, яно, мы яго, пэўна, не раз чулі, мы чуем гэтую пропаведь Езуса, такую праграмную. Кажа: хто шчаслівы? Хто святы? Хто збаўлены? Гэта ўсё сінонімы. Ён паказвае нам адразу, хто шчаслівы. Мы ўсіх жадаем шчасця. Шчасце і святасць насамрэч гэта тое самае. І ён называе шчаслівымі тых, каго звычайны свет шчаслівымі не называе. Хто з нас хоча быць убогім, засмучаным, лагодным, у значэнні такім, который саступіць, галодным, прыгнечаным, тым, вакол якога канфлікты, якому прыходзіцца ўсіх суцяшаць. Хто з нас хоча такім быць? Насамрэч,
Все ж таки нас так піхаюць, все ж таки каб свет піхае, да, жыццё, людзі кажуць: не, ідзі, здабывай, змагайся, трэба быць багатым, вясёлым, радасным, трэба быць абречённым на ўспех. Так кажа нам свет. Ну, мы насамрэч абречаны на ўспех, але ў іншым значэнні. І сёння вось Христос, ён што паказвае? Што каб быць шчаслівым, трэба нам, кожнаму з нас патрэбна такое прыгожае слова, якое вельмі дзеці любяць у школе. Слова перамена. Да, нам патрэбна перамена. Перамена мышлення. Каб мы, Христос паказвае, што тое, чаго мы баімся, тое зробіць нас шчаслівымі. Дзіўна. А вот так можна падумаць, а чаго я баюся? Які страх заўсёды ёсць у чалавеку? Страх голаду, страх самоты, страх не мець кантролю, страх, калі мяне пераследуюць, калі мяне адкідваюць. Не ведаю, як вы, вось бы, я, калі так даўжэй пасядзець, падумаць, такі страх маю. Ён ёсць у кожным з нас. І Христос, ён кажа: а шчаслівыя вы, калі вось з вамі тое адбываецца. Як гэта ў галаве памясціць? Мне здаецца, што цяпер не трэба пра гэта вам гаварыць, бо сам не ведаю, але задумацца, што можа быць у тых месцах, чаго я вельмі моцна баюся, можа там мяне чакае Бог любячы. У гэтых месцах майго страху ён тут, ён каля мяне. Можа, усё ж такі, паглядзеўшы гэтаму страху ў вочы, убачыўшы сваё жыццё, свае памылкі, свае сумневы, сёння я магу убачыць гэтымі вачыма Хрыста, што ён тут побач, і што я насамрэч шчаслівы, я не адзін, я маю гэтыя сувязі, я маю людзей, якія перада мной тое самае перажывалі, але якія ўсё ж такі гэтае слова прынялі. Гэта было ім вельмі цяжка, ім гэта каштавала, яны супраць гэтага слова змагаліся, напэўна, напрыклад, апостол Павел, але яны гэтае слова ўсё ж такі прынялі. Можа, як па-дзіцячы, але паверылі, што ўсё ж такі я любімы, не гледзячы на ўсе гэтыя мае памылкі, перашкоды, на ўсё. Адкрываю, што насамрэч голым мне быць не страшна, бо мяне любіць Айцец, я яго дзіця. І от гэтая свядомасць, гэтае слова, яно мяняе мяне. І потым я ўжо пачынаю жыць па-іншаму. Але важна, каб мы да гэтай думкі дашлі. А так як бы, напэўна, не родзіцца з таго, што вот тут не расказалі. Гэта трэба з гэтым пасядзець. Паглядзець, можа, дома, узяць у рукі крыж, паглядзець на Хрыста, які голы, укрыжаваны. Святы Францішак так да гэтага прыйшоў, да разумення гэтых словаў, шчаслівыя убогія духам. Ён глядзеў на крыж і ўбачыў Хрыста, які поўнасцю голы, з ім нікога няма, толькі беднасць. І ўбачыў, што, дзякуючы гэтаму, ён бачыць Бога поўнасцю, такога, які ёсць, які не хоча ад яго ўцякаць, які яго не асуджае, а які з ім церпіць, з ім побач, з ім ідзе, і ўбачыў гэту вялікую любоў. І сёння Бог кожнага з нас да гэтага запрашае. Няхай святыя не будуць для нас, я вельмі баюся, каб мы, бо ў мяне такое таксама бывае, што кажу святыя, і адразу нейкая такая планачка, нейкае такое неба далёкае у галаве, і вот мне здаецца, што вот тады недасяжнае. Няхай мы так не думаем, гэта спакуса, гэта памылка. Святыя яны тут. Часта у нас по суседству святыя жывуць. Святыя побач з намі. Яны не саромеюцца замараць рукі ў нашае жыццё, маліцца за нас. Канечне, на сілу яны нас не навернуць, калі мы гэтага не хочам. Але мы можам з імі пасябраваць. Файна знайсці нейкага свайго святога, сябра. Звычайна, это хто такі? Это той, хто нешта падобнае ў жыцці перажываў. Памятаю, у нас братоў, ўжо буду заканчваць, выбачайце, у нас братоў была такая практыка, у нас капуцынаў надта много святых, у нас, памятаю, на універсітэце было заданне там перачытаць усе этой біяграфіі святых капуцынаў, знайсці свайго, які бліжэй. Да? Вот, памятаю, мне, напрыклад, там блізкі быў там адзін святы, напрыклад, Крыспін з Вітэрбо. Да? Ён там, калі не памыляюся, ён быў адзіным сынам, там, да? Яго там пэўныя такія там рано там тата адышоў, там, да? Такая вот пэўныя моманты жыцця ён падобнае перажываў, і мне было так блізка, этот мужик мяне можа зразумець, да? Там, напрыклад, альбо, і кожны з братоў нейкага свайго святога знайшоў, да? І вось файна таксама паглядзець, бо святыя гэта не нейкія касманаўты альбо інапланецяне, это такія людзі, таксама, якія мы, але штосьці яны ў сваім сэрцы зрабілі такое,
можа, не столькі зрабілі, сколькі прынялі, што ім дапамагло стаць шчаслівымі. І Бог і Касцёл паказвае сёння іх нам і кажа: вот, это твой шлях, твоя дарога. Ты пакліканы да шчасця, да радасці, да таго, каб пасля тваёй смерці ты не пашоў спаць і аддыхаць на диван, а каб ты быў святым і за такіх жа бедных пілігрымаў таксама заступаўся, любіў і падтрымліваў іх. Так што перад намі, дарагія, многа яшчэ работы, прям цэлую вечнасць. Амин. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Усяго бачнага і нябачнага, Сына Божага адзінароднага, Бога ад Бога, святло ад святла, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталося. Укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрес, паволі самі, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і слава, які прамовіў праз пророкаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памеру і жыцця вечнага ў вечнасці. Да Бога, які з'яўляецца вечнай радасцю сваіх святых, узнясём з даверам нашыя супольныя просьбы. Молимся за Христовый костел, каб ён мог свободно выконваць свою миссию збаўлення. Тебе просим. Молимся за святого Айца, каб ён умацоўваў на землі Божие валадарства и закликал человечество до захавання миру. Тебе просим. Молимся за ўсіх верующих у Христа, каб евангельские благословленні стали мэтаю их жыцця. Тебе просим. Молимся об ласцы беатификации слуг Божьих з нашей земли, каб яны былі для нас прыкладам імкнення до святости. Тебе просим. Молимся о Божьем благословении опецы Маті Божией для Ірини Фруцкой з нагоди дня народження. Тебе просим. Молимся о потребных ласках опецы Маті Божией для Євгенія на час служби у войску. Тебе просим. Молимся об житті вечным для померлого Зенона. Тебе просим. Молимся за усіх померлых, каб яны могли вечно прославлять Бога у небесным валадарстве. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб Христос, які прыходзіць да нас у Еўхарыстыі, падрыхтаваў нашае сэрца для прыняцця вечнай узнагароды. Тебе просим. Усемагутны міласэрны Божа, Ты праз жыццё святых паказаў сваю магутнасць і любоў. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, умацаваныя іх заслугамі і заступніцтвам, былі далучаныя да хвалы збаўленых. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Пане наш Божа, нехай приємними будуть Тебе дари, принесенные на ушанування усіх святих, які, як ми вірим, уже досягнули небесної слави. Учини, каб їх допомога потримала нас на шляху до збавлення, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты дазваляеш нам сёння ушаноўваць Твой святы горад нябесны Єрузалем, нашу вечную айчыну, дзе няспынна спяваюць Табе гімн праслаўлення нашыя святыя браты і сёстры, якія ўмацоўваюць нас сваім заступніцтвам і прыкладам. Да яго, радуючыся хвале выбраных членаў касцёла, спяшаемся і мы, зямныя пілігрымы, якіх вядзе святло веры. Таму разам з усімі святымі і анёламі мы праслаўляем Цябе, у адзін голас усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутны, небо і земля, полыя хвалы Твоёй, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. У добры Ойча ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста нашага Пана, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Новодатство и мост, и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами.
и с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Поранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Поранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось Єсус Христос, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Благаслаўлёныя чыстыя сэрцам, бо яны Бога ўбачаць. Благаслаўлёныя міратворцы, бо яны сынамі Божымі названыя будуць. Благаслаўлёныя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае.
таямнічим чином поведе їх на небо. А тут на землі рятує могутною Твоєю обороною. Дякую, Пане, за тіло і кров Твою, і за дары бесконцыя. Славим Тебе. Дякую, Пане, за тіло і кров Твою, і за дары бесконцыя. Славим Тебе. Ой, Тебе, Пане, славим все Твое створение, и все святые хай Тебе восхваляют. Про славу Твоего володарства хай кажут, и хай моц Твою обвящают. Хай Тебе, Пане, славят все Твое створение, и все святые хай Тебе восхваляют. Про славу Твоего володарства хай кажут, и хай моц Твою обвящают. Хай Тебе, Пане, славят все Твое створение, и все святые хай Тебе восхваляют. Про славу Твоего володарства хай кажут, и хай моц Твою обвящают. Молимся. Бясконцы Боже, у Твоих святых мы прославляем Тебе, бо Ты крыніца усялякай святости. Учини, каб мы с допомогою Твоей ласки досягнули досконалой любови и ад эўхарыстычнага спажытку пілігрымаў перайшлі до вечной гостины у нашей небесной айчыне. Праз Христа Пана нашага. Яшчэ трошечки пацярпіце, парафіяльныя аб'явы паслухайце, бо распачалі мы ўжо потихоньку нядзельку. Таксама перадусім хочацца вам падзякаваць за пражыты разам тыдзень, за кожную малітву, за кожную дапамогу, ахвяру, падтрымку на карысць касцёла і кляштара. Дзякуем тым, хто на гэтым тыдні ў касцёле прыбіраў, падграбаў лісце вакол яго. Таксама дзякуй тым, хто паклапаціўся пра могілкі сваіх блізкіх
а можа не толькі сваіх. Асаблівым чынам хачу падзякаваць сястры Кацярыне, рэжысёру і ўсёй нашай тэатральнай групе, якая падрыхтавала такі прыгожы спектакль, які дапамог нам увайсці вось у таямніцу гэтага дня. Можам так пахлопаць ім яшчэ раз. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у панядзелак 3 лістапада успамін усіх памерлых серафімскага ордэна. Это наш францішканскі смысл. У аўторак 4 лістапада успамін святога Караля Барамея, біскупа. У наступную нядзелю, праз тыдзень, 9 лістапада, свята гадавіны пасвячэння латаранскай базілікі. Мы ў Рыме яе не адведалі, але яна там ёсць. Ну і прыгадаю, каб было зразумела, на заўтра, хоць заўтра нядзеля, вялікая ўрачыстасць, але прыпадае таксама ўспамін усіх памерлых вернікаў, таму заўтра літургічны колер будзе фіялетавы і чытанні будуць узятыя з дня ўспаміну ўсіх памерлых. Але гэта таксама і нядзеля, адначасова. У наступную, і заўтра яшчэ, пасля вячэрняй святой імшы вельмі моцна запрашаем застацца або прыйсці на малітву падзякі і праслаўлення. Заўтра да нас яшчэ завітае група, такая праслаўлення шчыглікі, якая паўстала на аснове нашай францішканскай моладзі, якія дапамогуць нам прыгожа памаліцца, аздобяць тую адарацыю сваім спевам, таму сардэчна запрашаем на пачатку месяца Бога праславіць. У наступную пятніцу 7 лістапада а 9:00 запрашаем на талаку. Гэта выходны дзень. Трэба яшчэ раз восеньскія, ўжо апошні раз восеньскія парадкі навесці, лісце ляжыць, і ўжо тады спакойна будзем чакаць маразоў і снегу. Таму, калі хто можа, калі ласка, у пятніцу раніцай прыйдзіце, гэта вельмі добрая магчымасць папрацаваць і пабыць разам у гэты дзень. Таксама бліжэйшая пятніца, гэта першая пятніца месяца, таму ўвечары пасля вячэрняй святой імшы будзе адарацыя і таксама магчымасць прыступіць да споведзі. І на кожны дзень ёсць, але проста большы выбар братоў. Вось таксама першая пятніца месяца. У лістападзе штодзённа о 17:10 будзе адбывацца ружанец за памерлых, чые імёны мы запісваем на картках, а пасля яго святая імша ў інтэнцыі тых жа прачытаных памерлых. Карткі для запісу імёнаў можна ўзяць у нашай краме. Таксама прыгадаю, што ў днях з 1 па 8 лістапада можна атрымаць поўны адпуст за пабожнае наведванне могілак і малітву за памерлых. Гэты адпуст можна ахвяраваць толькі за памерлых. Калі ў дзень наведвання могілак няма магчымасці прыняць святую камунію, гэта можна зрабіць у іншы час. Варта памятаць, што ў гэты перыяд адзін адпуст можна атрымаць кожны дзень. Каб атрымаць адпуст, неабходна быць у стане асвячальнай ласкі, то бок быць пасля споведзі сапраўднай. Не абавязкова спавядацца менавіта ў гэты дзень, варта зрабіць гэта загадзя, прыняць святую камунію і памаліцца ў інтэнцыях, у якіх моліцца святы айцец Леў XIV. 8 лістапада у актаве ўсіх святых браты капуцыны, прабачце, аж радасць выходзіць з мяне, браты капуцыны запрашаюць у Буцлаў, каб разам памаліцца і праславіць Бога праз найсвяцейшую панну Марыю. Пачатак сустрэчы ў Буцлаве будзе о 11 гадзіне. Усе падрабязнасці можна знайсці на дошцы аб'яў. Ад нашага касцёла будзе арганізаваны аўтобус, запісацца можна ў парафіяльнай краме. Кошт паездкі 20 рублёў. І калі хто паедзе, апранайцеся цяплей, бо Буцлаў ён прыгожы, духоўны, але вельмі таксама халодны. Важная аб'ява для кожнага, хто хоча зрабіць крок наперад на шляху веры, хто мае нейкае цярпенне, шукае сэнсу свайго жыцця, сэнсу сваёй веры. Трываюць у нашым касцёле катэхезы аб хрысціянскай ініцыяцыі кожны панядзелак і чацвер пасля вячэрняй святой імшы. Сардэчна ўсіх дарослых і моладзь запрашаем. І яшчэ такая аб'явачка. У праекце «Век жыві, век вучыся» адкрываецца новы кірунак. Ужо з канца кастрычніка пачынае працаваць клуб для людзей элегантнага ўзросту. У праграме клубу гімнастыка для розуму і цела, нейрагімнастыка, вясёлыя практыкаванні для розуму і памяці, аэробіка на крэслах, дыхальная гімнастыка,
Школа супраць забывання, метады папярэджвання ўзроставых змяненняў, спеў разам рэтра-песень, мастацкая майстэрня, душэўныя размовы. Расклад пасяджэнняў клуба уключаны ў праграму заняткаў руху «Век жыві, век вучыся». Можна паглядзець на дошцы аб'яваў, калі, што, дзе і калі. Шчыры дзякуй вам за супольную малітву, на перажыванне сённяшняга вечара, сёй нядзелі. Таксама прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. С духом твоим. Схіліце галовы на благаслаўленне. Бог, хвала і радасць усіх святых, які ўмацоўвае вас сваёй цудоўнай падтрымкай, няхай адорыць вас вечным благаслаўленнем. Амен. Няхай заступніцтва святых вызваліць вас ад усяго злога, а іх прыклад няхай вядзе вас да святога жыцця і ўмацуе ў служэнні Богу і бліжнім. Амен. Няхай Бог дапаможа вам сваёй ласкай, няхай прывядзе вас да нябеснай айчыны, каб вы вечна радаваліся ў небе разам з усімі святымі. Амен. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амен. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёлій Міхай.